Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з маім шаноўным госцем, палітычным аглядальнікам Радыё Свабода Юрыем Дракахрустам. Добры дзень, спадар Юры. Добрый день, Зміцер, добрый день, шановные гледачи Еврорадио. Давайте я пачну, бо зараз ведаю, што як загаваруся, як заслухаюся спадара Юрыя, то магу і забыцца, зрабіць такую невялічкую рэкламу. Безумоўна, подписывайтеся на сайт Радыё Свабода і абавязкова глядзіце YouTube канал Радыё Свабода, Пік Свабоды, дзе спадар Юры робіць свае выдатныя праграмы і інтэрв'ю. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио. Ставьте свои подобайки и там, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну и погнали. Спадар Юры, як вы так заўважылі вельмі вобразна, можна учапіць за хвост пэўныя падзеі, пэўныя выказванні, якія нібыта былі колькі дзён таму, але да гэтага часу хвост іх яшчэ вось дзесьці ў нас перад носам віляе і ўплывае на падзеі, якія адбываюцца. Давайте пачнем з так званага званка, ну, званок-то быў, так званого звонка, тут больше падыходзіць так званая такая ситуация, что нібыта Макрон попросіў у Лукашэнкі, каб той прыняў у сябе давераную асобу Макрона, і Лукашенко уже так ласкава па-панібрацку сказаў: ну боишься ты прылятаць да мяне ў госці, Макрон, ну то давай уже прыму твайго прадстаўніка. І тут увогуле давайте пачнем агулам. Усё ж таки усё гэта, што мы там чулі, ведалі ў звязку з гэтым званком, з гэтымі пагрозамі, там папярэджаннямі, як вам гэта бачыцца? Ці толькі сапраўды, як на пачатку нам сказалі, што Макрон пазваніў папярэдзіць, памахаць пальцам Лукашенку, што не дай Бог вот там што-нибудь вот тое не туды, то мы табе. Ці ўсё ж таки нешта большае? Як вам гэта ўсё бачыцца? Ну, ведаеце, я бы устрымаўся ад любых крайнасцяў у ацэнцы. Казаць, што гэта ўжо як бы наступіў мядовы месяц в адносінах, ну, прынамсі з Парыжам, што адносіны ўжо будуць як з Вашынгтонам, як з Трампам, што заўтра Макрон напіша высокапаважаны прэзідэнт Рэспублікі Беларусь, то не. І так не будзе. Прынамсі, бліжэйшы час. З іншага боку, мне здаецца, што вось это тлумачэнне, што это Макрон, ну, ледзь не выпадкова, ці вот ён пазваніў, каб прыгразіць Лукашэнку, інакш бы той, як бы там, не ведаю, напаў на Украіну, а вот Макрон его стрымаў. Я думаю, не тое, не тое. Я думаю, што і званок Макрона, и вот эта информация, калі она сапраўдная, что Париж накіроўвае высокопоставленного дыпламата у Менск для перамоваў на вышэйшым узроўні, сведчыць про тое, что палітыка Европы, прынамсі Францыі, меняется. Меняется хутчэй у тым накірунку той палітыкі, якую вядуць Злучаныя Штаты, але павольна, але пакрокава, але асцярожна. Я бы вот так сказал, что это будет уже иметь велизарные наступства, что как бы политика цалком изменится. То не, это хутчэй такая, ведаеце, ну, разведка, калі хочаце, такое послание неких сигналов. З іншага боку, шэраг краін Европы дэманструюць зусім іншую падыход, палітыку, і гэта мы бачым па рэакцыі на ліст дзярждэпартамента. Ліст быў у Літву, Польшу і Украіну з просьбай адкрыць калідор для беларускіх калійных угнаенняў. Украіна катэгарычна адмовілася, ну, і як бы прыняла Ціхановскую, дэманструючы, што для нас Лукашенко ввогуле ніхто. Літва даволі жорстка адказала, таксама сказала, што не-не-не, нам гэтыя прапановы не падыходзяць. Польша, дарэчы, пакуль прамаўчала, што цікава. Але, ну, Літва, вот ёсць Францыя, ёсць Літва. Два розныя, ну, можна сказаць, полюсы. Вот. Но это менавіта полюсы. Это не тое, што все гавораць адным голасам. Літва займае жорсткую пазіцыю, а Францыя
проверяе, Франция спрабуе. Пакуль всего так. Хотя звонок кіраўніка дзяржавы, які апошні раз быў 4 гады таму, ну это, в прынцыпе, значная падзея. Калі ўсё ж таки вярнуцца да тэмы вось гэтага важнага прадстаўніка Макрона, які прыедзе пагаварыць ці выслухаць Лукашенку і перадаць яго словы Макрону, то ёсць іншая інфармацыя. Ну да прыкладу, дарадца Святланы Ціхановскай Дзяніс Кучынскі кажа, што ён ведае, хто прыедзе на гэтым тыдні ў Мінск. Цытата: "Гэта не дарадца прэзідэнта Макрона, не ягоны спецпасланнік па Беларусі, не супрацоўнік Елісейскага палаца ці набярэжнай Арсе". Там Міністэрства замежных спраў знаходзіцца Францыі. "Гэта прыватная асоба, чалавек, які раней займаў шэраг пасадаў, у тым ліку амбасадарскіх". Ну, умоўна кажучы, прыедзе чалавек, які экс-амбасадар а зараз, так, шараговы чалавек. Ці можна гэта сапраўды казаць, вот Макрон вырашыў такого чалавека адправіць, ці ўсё ж таки нешта іншае? Тым больш, што паводле Кучынскага гэты чалавек едзе не адмыслова на сустрэчу з Лукашэнкам, а да удзелу у мінскім дыялогу, на які ён і раней прыязджаў неаднакротна. І то вот типа па словах Кучынска, Лукашенко выдае жаданае за сапраўднае. Ці можна падзяліць вось такую пазіцыю Кучынскага? Ну, ведаеце, можа, Дзяніс і ведае там нейкія дэталі, але з іншага боку можна сказаць, што, скажем, і прэзідэнт ЗША Дональд Трамп таксама любіць пасылаць нейкіх сваіх прадстаўнікоў нефармальных. Скажем, той же, напрыклад, Стив Уитков. Он кто? Он чиновник? Не, просто человек. Ти Джаред Кушнер. Он кто? Он зять президента. У него ніякіх пасадаў, там, эполетаў, так бы мовіць, службовых нема. Часам праз такіх робяць палітыку. Так что казаць з таго, што это просто прыватная асоба, што это, маўляў, не ёсць новая палітыка Францыі, можа быць, і не ёсць. Можа быць, спачатку паедзе вот такі чалавек без, так сказаць, эполетаў, а потым прыедзе і той, хто з эполетамі. Таксама ж магчыма. Дарэчы, чалавек з эполетамі, як мы памятаем, на мінулым годзе, здаецца, ці некалькі месяцаў таму прыязджаў прадстаўнік МЗС, здаецца. Але я яшчэ раз кажу, як бы, вот кожны канкрэтны такі крок, его не варта разглядаць як нейкую, там, я не ведаю, дыпламатычную рэвалюцыю. Там прыехаў такі чыноўнік, ці прыехаў такі прадстаўнік, і гэта вот азначае. Все само по себе, кожны з крокаў, нават звонок Макрона, не означае рэвалюцыі. Но вот как бы рух в пэўным накірунку, он можа быць, можа не быць, тым больш, што ёсць шмат фактараў і ўнутры Францыі, выбары, дарэчы, хутка, адносна. Ёсць і розныя пазіцыі ў развязе. Я сказаў пра пазіцыю Літвы. Так што як бы вось гэтыя крокі могуць прывесці да нейкіх істотных зменаў палітыкі, а могуць і не прывесці, так? В гэтай сітуацыі, вот хочуць паслухаць, хочуць як бы абмяняцца меркаваннямі. Акрамя таго, ведаеце, тут жа, в прынцыпе, ідуць нейкія падыходы да перамоваў з Масквой. Пакуль вот на мінулым тыдні на Кіпры, значит, это абмяркоўвалася. Публічна была сказана, такая вельмі жорсткая пазіцыя заяўленая з шэрагам патрабаванняў да Расіі, але это, як кажуць дыпламаты, пазіцыя запыту. А на чым урэшце рэшт пагодзяцца, невядома, але важны факт, што пачалі размаўляць про тое, што трэба размаўляць з Масквой. А тут можна правесці аналогію, як Трамп в мінулым годзе вёў какие-то перамовы з Масквой праз Лукашенку. Что-то перадаваў, что-то атрымліваў. І не выключана, што падобную ж ролю, магчыма,
Париж бачыць у Лукашэнку і адносна перамовавую развязу з Масквой. Так што той ці іншы пасланнік можа пагаварыць і пра гэта. А што вот вы як бы Балазе, опыт у вас есть передавать послание из Вашингтона в Москву и назад. Ну, то же самое можно же с Брюсселем, и с Парижем. Да, вось сапраўды 5-6 лютага гэтага года Мінск наведаваў дырэктар дэпартамента кантынентальнай Европы, галоўнага дэпартамента па палітычных пытаннях і бяспекі МЗС Францыі Брыс Ракфей. Это сапраўды такі вот значнага ўзроўню прадстаўнік, які наведаваў Мінск па запрашэнні беларускага боку. Зараз гэты так былы амбасадар прыедзе на мінскі дыялог, магчыма, і сапраўды сустрэнецца яшчэ і з Лукашэнкам. І тут некалькі момантаў как бы цікавых. З аднаго боку, вот хацеў задаць пытанне, чаму менавіта Францыі стала цікава гэтая беларускі накірунак? Здаецца, далёка тая Францыя. Чаму? І тут я прыгадаў, мы з вами, дарэчы, планавалі на мінулым тыдні сустрэцца, не атрымалася, але ў мяне была размова з Аркадіем Мошасам, які напалохаў нас тут усіх сваім прагнозам, што вось папярэдні візіт Коўла ў Мінск быў апошнім, што з-за розных чыннікаў, непаразуменняў, складанасцяў, пазіцыі Еўропы і гэтак далей, страты цікавасці Трампа да перамоваў з Лукашэнкам, гэты трэк хутчэй за ўсё скончыцца. І чакаць бліжэйшым часам Коўла ў Мінску не даводзіцца. Калі сыходзіць з гэтага меркавання, то, можа быць, лагічна Францыя спрабуе перахапіць гэтую ініцыятыву трампаўскую па перамовах з Лукашэнкам. Ці не? Увогуле, як вы да слоў Мошаса ставіцеся? Ну, па-першае, я так не думаю, што ў дадзеным выпадку Аркадзь мае рацыю. Магчыма, як бы яго да гэтага прагнозу прывяло яго крытычнае, ад пачатку, крытычнае стаўленне да гэтай ініцыятывы Трампа. На погляд Аркадзя, это, так, мягко кажучы, глупая идея, бессенсовная идея, бесплённая идея. И Аркадий этого и не хавал, и мне здаецца, весь минулый год в ваших передачах. И тому цалкам натурально, калі як бы нейкі працэс, скажем, тармозіцца, гамуе, и ты на это так глядишь, вельмі натурально сказать, ну так вот, як бы... Я же говорил, что это дурота. Ну вот зараз и Трамп это зразумеў, что это глупство было и лухта некая. Ну тут вельмі просты тест будзе. Калі завтра, праз месяц, праз два, раптам Коул приедзе, ну, видать, тогда Аркадь скажет, ну, значит, не зусім зразумеў. Значит, вот, як бы, я не бачу таких вот выразных прикметаў того, что просто этот кейс цалкам вот закрылся, тому что ну, была довольно недавно, на пачатку траўня, здаецца, заява Трампа, где он дзякаваў Лукашэнку за вызваленне палітвязняў. Ну, ніхто ж язык не цягнуў, і да таго ж, калі як бы ён псіхалагічна хацеў этот файл закрыць, ну навошта ўжо дзякаваць? Ну, вызваліў, маладзец, так сказать. Потым этот ліст дзярждэпартаменту, ну, таксама, можа, не варта там ему надаваць великое значение, но тым не менш. Это публічнае вызначэнне палітыкі. Такое, дарэчы, не так часто бывало. Я, дарэчы, не прыгадваю прэцэдэнтаў, каб Злучаныя Штаты вот патрабавалі, ну, так, просили, потребовали своих союзников принять некие меры, а тут вот попросили. На этом фоне лечить, что все закрылось, ну, не думаю. Я не думаю. Хотя, всяко может быть. Может быть, Аркадь тут и мае рацию. А что тычется того, что, ну, Франция перахопит, ну, так, есть пэўная ревность, вот, але розныя крокі, як бы апошнія Францыі сведчыць пра тое, што ну яна як бы хацела бы быць лідарам развязу.
яна это дэманструе на еўрапейскіх пляцоўках. Яна гэта, дарэчы, дэманструе беспрэцэдэнтнымі вучэннямі з імітацыяй ужывання ядзернай зброі, якія адбыліся на пачатку траўня у Польшы. Раней былі вучэнні НАТО з імітацыяй ужывання ядзернай зброі, але амерыканскай. Французы в этом ніколі не ўдзельнічалі, наколькі я ведаю. А тут, вот, так сказать, дэманстрацыя, што мы таксама, вы не забывайце, мы ядзерная дзяржава. І, дарэчы, каля межаў з Беларусю. І я, дарэчы, не выключаю, што гэтыя вучэнні таксама маглі быць тэмай гутаркі Макрона з Лукашэнкам. Як і расійска-беларускія вучэнні 18-21 траўня, ядзерныя таксама. Ну, как лідары з аднаго боку ядзернай дзяржавы, з другой боку дзяржавы, якая, ну, скажем так, изображае з сябе ядзерную, вот, маглі быць взаемныя тэмы наконт ядзернай бяспекі. Но вот этот вот демарш вучэннями, мне здаецца, показывае, что вот Франция как бы дэманструе амбіцыі, что калі ўжо американцы зусім как бы отплывут, не будзе іх гарантый, ну вот Франция может дать ядерные гарантии. Ну, это так, намек, там пытанне ці можа, наколькі это блеф, а наколькі это реальность, ну, тым не менш, вот прынамсі, калі нават блеф, то блефуют, то, ну, вот, ведуць эту гульню, робяць гэтыя дэманстрацыі сваёй, ну, скажем, велічы, сваёй значнасці, і не выключана, што і званок Лукашэнку таксама, як бы, вот, мы пачынаем новую еўрапейскую палітыку, ну, астатнія ўжо падцягнуцца к великой Францыі. Францез грандeur. Ну, абавязкова подтягнуться. Не, ну, слухайте, для французов это как бы ніколі не помре. Вот. И тому как бы это своя гульня, и она, это не гульня тому, что Трамп уже все как бы забыл. Я, дарэчы, дадаў бы, што калі як бы нейкі файл прыпыняецца ці спыняецца, ну вот выйшаў Рубіо і сказаў: все, мы прыпыняем мірныя перамовы паміж Расіяй і Украінай. Ну, про Беларусь такога не было сказано, так што, ну, как бы працэс ідзе. І вось якраз вы добрую мне падачу далі, каб вярнуцца да працягу. Рубіо сказаў: мы прыпыняем перамовы паміж Расіяй і Украінай пры ўдзеле ЗША. А тут Еўрасаюз, вот як вы слушна ўзгадалі, пачынае закідваць гэтую тэму. Можа быць, ўсё ж таки трэба з Пуціным пачаць гаварыць, абмяркоўваць, перамаўляцца, спрабаваць дамаўляцца. І Киеву, наколькі я разумею, гэта не вельмі падабаецца. І тут візіт Ціхановскай. Звязана, не звязана, некаторыя нават звязваюць гэтыя падзеі. Давайте і гэтую падзею за хвост ухопім і прааналізуем, як вы ацэньваеце вынікі. Ну, ведаеце, я лічу, што в любым выпадку сярод гэтых вынікаў ёсць і станоўчыя, скажем так. Бо ўсё ж таки Ціхановская важная фігура, Ціхановская сапраўды выконвае ролю прадстаўніцы, ну, як бы апазіцыйнай Беларусі, іншай Беларусі ў свеце. Мала якая як бы апазіцыя ў свеце нацыянальная можа, значыць, пахваліцца, што вот у нее ёсць такая прадстаўніца ці такі прадстаўнік. Акрамя таго, я думаю, што шэраг канкрэтных пытанняў беларусаў, якія жывуць, ваююць в Украіне, выніку гэтага візіту будзе вырашана. Ну, так працуе бюрократычная сістэма. Калі першая асоба як бы паціскае руку, то чыноўнікі на нізавым узроўні альбо атрымліваюць проста прямое ўказанне: вы павінны спрыяць, альбо людзі кемлівыя, вот, і яны пачынаюць як бы рабіць то, што трэба. Ісці на пэўныя саступкі там і в візах, і в адкрыцці банкаўскіх рахункаў, і, ну, шмат пытанняў. Можна спадзявацца на тое, што яны
так ці інакш будуць вырашацца лепш, чым яны вырашаліся. Акрамя таго, ведаеце, ёсць такая праблема, она можа не вельмі такая, ну, как бы бачная на вот вонкі. Паводле сацыялагічных апытанняў в Украіне пасля 22 года стаўленне да беларусаў резко пагоршылася. Резко. Беларусы до 22 года были одним из самых любимых народов. Вот. Пасля стали самым нелюбимым после российцев. Самые нелюбимые российцы, другие белорусы. Причем белорусы, менавіта белорусы, не только белорусская держава, не только Лукашенко, но и белорусы. Як люди вот пэўнай этнічнасці, пэўнай нацыянальнасці. Я думаю, што гэта кепска в міжнародным, так бы мовіць, плане. Гэта кепска для беларусаў, которые жывуць в Украине. Вот такой вот фон. И вот этот вот жест, вот эта сустрэча, этот месседж, который вышэйшае украинское кіраўніцтва повторила, что мы отделяем белорусов от Лукашенко. Вот Лукашенко на нас напал, а не белорусы. Ну, я не думаю, что это как бы вернее в 2021 год ставление украинцев до белорусов. Но я думаю, что полепшить. Все-таки неким чином полепшить ставление, что я лічу, например, становчым вынікам. Что тычыцца астатняга, ну, скажем, там, реальнага там палітычнага ўзаемадзеяння, ну, добра, калі атрымаецца. Але, як бы, ну, все ж таки Зеленскі реальны кіраўнік дзяржавы. Зеленскаму реально падпарадкоўваюцца сілавыя структуры магутныя. Зеленскі валодае, кантралюе велізарныя сумы грошай. Это и податки, это и допомога. Ну, вот у Тихановской вот как бы что? Ну и позиция. Ну, да, добро. Ну, вот как бы и все. Ну, тое, что у пэўным сэнсе вот этот визит, он оказался как бы вписанным в новую палітыку Украины адносна Беларусі. Як мы памятаем, пасля 22 году, ну, практычна на працягу 4, напэўна, гадоў, 3 гадоў, Украина імкнулася, как той казаў, не злаваць дзеда. Не абвастраць адносіны, не ўжываць рэзкую рэакцыю адносна Лукашэнкі і трымаць на аддаленасці всю беларускую апазіцыю, ну і прыватнасці Тихановскую. Цяпер, дзесьці напрыканцы мінулага году, на пачатку гэтага году, пазіцыя змянілася, она стала больш жорсткай, больш наступальнай. Паводле тлумачэнняў Киева, это таму, што ёсць звесткі, ёсць перасцярогі, што рыхтуецца ўсё ж таки удар з тэрыторыі Беларусі по Украине. Але на это, в адрозненне ад мінулых часоў, Украина рэагуе не залагоджваннем, а наоборот, як бы таким вербальным наступом. Ну, адсюль вот и заявы и Зеленского про тое, что мы там можем с кіраўніцтвам Беларусі разобраться, и кіраўніка дроновых силаў Украины таксама, что у нас 500 метров на головочку. Вот. И в этом сенсе вот как бы и вписано визит Тихановской. Это такое послание Лукашенко, что, как это казаў Сталин Крупской, мы ж можем знайсці іншую ўдаву Владимира Ильича. Вот. Мы ж можем знайсці і іншага прадстаўніцу Беларусі, акрамя вас, спадар Лукашенко. Вот. Ну да, что нам с вами асабліва и размаўляць няма пра што. И мы памятаем, что это была реакция, ну, прынамсі, министра Сибиги, когда Лукашенко прапанаваў, сказал, что ну, я готовы вот с Зеленским сустрэцца там в Беларуси, в Украине. Сказал, у нас есть с кем поразмаўляць про Беларусь. Ну, это, магчыма, это ход.
зусім не значит, что такая политика будет ближайшие, там, я не ведаю, 10 годов. Но покуль такая, и это вот такая форма ціску на Минск. Это и заявы галоўнага дронавода, и заявы Зеленскага, и санкции адносна асабіста Лукашенко и іншых людей. И вот вам визит Тихановской. Мы ее прымаем, ну, может, не як президента Беларуси, там, президент электа, но, принамсі, як представницу Беларуси. И демонстративно вот вам как бы это показываем. Наколькі это як бы добра для Тихановской, ну, слухайте, это политика. Ну, Беларусь в целом не тая краіна, каб она могла вот вести такую як бы политику, не зважаючи ни на кого. Вот мы идем и, так бы мовіць, ну, все так ці інакш тую ці іншую политику як бы вбудовуюцца. Лукашенко вот в российскую. Ну да, ну это мае свае, как бы сказать, недахопы и тяжкасці, у тым ліку і для яго. Ну тое, што Тихановская як бы аказалася в пэўным сэнсе як бы в межах украінскай палітыкі, ну так. Бо справа ў тым, што ведаеце, як бы калі казаць там про вот свободу Беларуси, про незалежность Беларуси, про что вот гучали словы на этой сустрэчы у Киеве Зеленского и Тихановской, ну, где-нибудь в 20-м ці в 21-м годзе яны про это не вельмі пераймаліся. Так что это не есть вот такая одвечная позиция, вот мы стоим на этом и не сидим, она не одвечная. И як там мы памятаем все эти размовы и про бітум, и про гэтак далей, а быў бітум. Вот, довольно выгодный, так сказать, взаимовыгодный. Так что сказать, что вот теперешняя позиция – это некая одвечная, так бы мовить, вот это такая позиция, якой Украина заўсёды прытрымлівалася и будет прытрымлівацца. Нет. Не заўсёды она такой позиции прытрымлівался. А ці будзе? Залежыць ад развіцця ситуации, и думаю, что у першую чаргу это на поле боя, это на дыпламатычных пляцоўках з Европой, США, Россией. Ну так, сапраўды, можна, конечно, да вось гэтых жарта, гэта сапраўды так жартаўліва падтроліў Лукашенку Зеленскі падчас это форуму і сустрэчы з Тихановскай, калі сказаў, што вот Лукашенко сказаў час сустрэцца двум прэзідэнтам Украіны і Беларусі, а приехала Светлана Тихановская, как бы пожартаваў, але следам за ім інтэрв'ю дае новапрызначаны амбасадар у асаблівых даручэннях для супрацы з беларускімі дэмсіламі Ярослав Чарнагор. Дарэчы, спадар Ярослав будзе ў сераду ў эфіры Еўрарадыё, так што сачыце за абвесткамі. І ён піша: офіс Зеленскага паказаў, што мы маем з кім размаўляць, мы прызнаем яе Тихановскую прэзідэнтам. То бок вот яшчэ там колькі 2-3 гады таму рассказывалі, что что-то есть подозрение, что она агентка ФСБ, вот, а что она там сказала там про то, что там мудрый Путин, а что-то у нас нема даверу, а зараз прызнаем прэзідэнткай. Но вы кажете, что не навечно. Ну, а что вечного есть под сонейком? Я б все-таки звярнуў увагу, что менавіта вот такая формулёўка, як вы прочитали, мы признаем яе прэзідэнтам. Прагучала з вуснаў, ну да, высокопоставленного прадстаўніка, але не Зеленскага и не Сибігі. Вось. І ўрэшце рэшт, калі што, можна потым сказаць, што, ведаеце, ну так это что сказал? Ну да, вот какой-то прадстаўнік. Вот. І, дарэчы, мы з вами памятаем, як вот в этом сэнсе так было сканструявана, скажем, медыйнае поле Украины, што галоўным спікерам на працягу многіх гадоў быў хто? Нават не прэсавы сакратар прэзідэнта Украіны, мала хто ведае яго прозвішча, а дарадца кіраўніка офісу, спадар Падаляк. А хто он такі? А
а вот такие, а вот такие. Вот все его пытаются, и он дает отказы. А ці ёсць эта позиция Банковой, ці ёсць эта позиция Зеленского, а вы думаете? Ну, спытайте Зеленского, коли он захочет сказать. А так вот всюду как бы был спадар Падаляк. Вот. Ну, магчыма, по беларускім пытанні будзе спадар Чарнагор. Але калі высветліцца, што как бы ситуация крышечку змянілася, заўсёды можна сказаць, ну, слухайте, ну, это ж вот как бы такі, он нават не амбассадор, он нават вот такой у него статус, знаете, как у Падаляка прыкладна. Важный, но как бы такой неформальный. Вось. Ну, але, ведаеце, тут не вельмі зразумела, як бы, якія вот наступствы гэтага в гэтай канкрэтнай сітуацыі. Напрыклад, ішлі перамовы про обмен палоннымі і целамі забітых паміж Украінай і Расіяй. Большая частка, наколькі я ведаю, обмену шла праз Беларусь. Это было ясно узгоднена с беларускімі спецслужбамі. Як мінімум са спецслужбамі ішлі перамовы. От того, что президентка для Украины Тихановская, эти контакты спынятся? Я думаю, что нет. Я думаю, что так будут протягиваться, как и протягивались. Вот. Так что, мне здаецца, это в значной ступени прием и в значной ступени способ ціску на Лукашенко, ну вот в межах вот тых заяваў, крокаў, про якія я сказал. Это як бы вот это одна линия, и она наўрад ці ператворыцца у тое, што, ну, я не ведаю, там, амбасаду адкрыюць дэмакратычных сілаў, там, я не ведаю, пашпарты новай Беларусі будуць выдаваць в Киеве. Афіцыйна, так бы мовіць, вот, ад імя консульства новай Беларусі. Ну, я вот как-то слабо в это верю. Хотя всяко может быть. Ну, и гэта может быть изноў жа способ уздзеяння все-таки на Лукашенко. Ну да, можем подказать, дарэчы, Банковой добрый яшчэ один момант уздзеяння на Лукашенко, прызнаць пашпарт новой Беларусі. Ну, дарэчы, добра, калі вот вы как бы разважалі про статус і пазіцыю Падаляка, не ўзгадалі Алексея Арестовича. Ён ж нават з Тихановскай сустракаўся і по беларускім пытанні выказваўся. Скончыў, правда, как-то не вельмі так вот пазітыўна, так что вот калі б яго ўзгадалі, то как-то вот зусім сумныя перспектывы маглі вымалёўвацца далейшых узаемаадносін. Там было такое дробнае адрозненне. Так, Арестович быў вельмі папулярны, можа быть, нават і больш папулярны, чым Падаляк, але ён все ж таки ўспрымаўся як вот некі, ну вот просто разумный человек, там близкий, понятно, до Банковой, но это не голос Банковой. А вот Падаляк конкретно ўспрымаўся як голос Банковой, як голос украинской улады. Спадар Юрый, калі ўсё ж таки казаць про тыя уражанні, тыя эмоцыі, якія засталіся пасля візіту, то былі не толькі ўзнёслыя артыкулы, не толькі там как бы так такія перспектывы вымалёўваліся ад далейшага супрацоўніцтва, было даволі шмат і крытыкі, пачынаючы там з там і тут у Европе, у Польшчы хапала тых, хто тут как бы нават збіраў подпісы под нейкім зваротам да Зеленскага, што трэба тут не Тихановскую с этим самым Слябедзькам адпраўляць, а іншых больш годных людзей і сапраўдных лідараў. Вот, но когда не паспелі, відаць, сабраць. Але і ва ўкраіне, пачынаючы ад таго, што прэтэнзія, што не сустрэлася з дыаспарай, потым скандал гэты там з узнагародамі, з пагонамі Аксона. Зараз яшчэ дадалася незразумелая сітуацыя з добраахвотнікам Лахвічам, што там робіцца. І ўсё это такое ўражанне, што стварае, ну, не вельмі прыемны антураж да ўсяго гэтага візіту, ці не? Не, ну, на мой погляд, не. Ведаеце, па-першае, як бы, ну, нікуды не падзелася лінія
крытыкі Ціханаўскай, якая в апошні час як бы нарастае. Ад розных вядомых палітыкаў, невядомых, менш вядомых, всяких блогераў, причым з розных і за рознае. І в этом сэнсе для іх як бы визит яе был, я бы сказал, просто нагодой выплеснуть вот эту свою незадовольнение, свою ненависть. И больше того, ведаете, я бы сказал так, что вот эти выплюхи, яны были насамрэч признанием важности визиту. Часам як бы признание, оно увособляется вот в таких криках як бы ненависти, незадовольнения. Вось. Дарэчы, я могу провести такую аналогию. Вот гучаць заявы Колесниковой. Да? Тое, што кажа Колесникова зараз, Іван Кравцоў казаў з 21 году, Андрей Ягораў казаў з 23 году, Валер Кавалеўскі казаў, ну, таксама, як мінімум год таму. Якая рэакцыя была на іх заявы? Ну, так, ну, что-то они говорят, там, Ваня Кравцоў, что-то. Когда это говорит Колесникова, вал хейту. А чему? А потому что это и есть признание. Потому что это и есть признание, что она фигура. То же самое с Тихановской. Тихановская поехала в Киев, а она такая-сякая. Ребята, это и есть признание. Вы признаете, что она перемогла вас, тым ліку. Лукашенко, може, не, а вас докладно. Ну, да, это так часом бывает. Вот. А что тычыцца этих, там, того узнагародзіла, не того узнагародзіла, ну, слухайте, это вот, асабліва ў цяперашнім нашым беларускім кантэксце, ну, это по любой нагодзе з'яўляецца. Ну, узнагародзіла бы она в 10 разоў больш, все ровно бы, а вот того не узнагародзіла. А чему этого узнагародзіла, он не заслугоўвае? Ну, это, мне здаецца, это просто пустая гутарка. И это поспех. Вот так. Кому-то не падабаецца, хтосьці лічыць, что это неправильно. Ну ладно, ну и что? Все равно она выиграла. Спадар Юры, калі ўзгадалі выказванні Колесниковой, ўсё ж таки хацеў бы на завяршэнне, можа быть, таму што мяне вельмі ўразіла учора меркаванне, выказанае Артёмом Шрайбманам в апошнім выпуску «Часікі цікаюць». Вот глядзіце, мы маем пазіцыю офіса, якую транслюе Тихановская, і яна за тое, што ну ЗША вядуць перамовы, Европа павінна працягваць ціснуць і праз ціск дамагацца ад рэжыма нейкіх зменаў, вызвалення, успынення рэпрэсій і гэтак далей. Ёсць Колесникова, вось яе пазіцыяй, я змагалася не з Лукашэнкам, а за беларусаў, і трэба как бы рабіць усё сёння магчымае, каб людзей выцягваць з-за кратаў. І ну, дыпламатычна гэта кажуць, што ну, ў прынцыпе гэта пазіцыі можа быть дзесьці і адрозныя, але яны ж усё ж таки на адно скіраваныя, таму вот яны как бы у адным накірунку рухаюцца. Але пазіцыі ўсё ж таки адрозныя. І калі я чую ад Колесникова, як слушна заўважыў Шрайбман, про тое, што прэтэнзіі, якія выстаўляюцца за пазіцыю Евросаюза, што, маўляў, візы не даюцца з-за санкцый, медычнае абсталяванне пад санкцыі патрапілася. Ты думаешь, слухай, вот табе не расказалі, што ні з-за санкцыі візы не даюць, што ніякіх санкцый на медычнае абсталяванне не накладзена, а з улікам таго, што яна ўсё ж таки, як яна лічыць і кажа, скіроўвае свае месседжы ўнутр Беларусі, дзе людзі, можа быць, не асабліва добра ведаюць, на што, дзе якія санкцыі накладзеныя, то это што, дэзінфармацыя, ці вот як это ўспрымаць, ці вот ну не маглі ж ёй там не расказаць нейкія нюансы. Вот ну неяк дзіўная сітуацыя выглядае. Не, ну я бы не сказал, что она дивная, и, дарэчы, Артём, я думаю, это выдатно усведомляе, что позиция эксперта, позиция адмыслоўца,
чалавека, які ведае ўсе дэталі, все нюансы, гэта адно. А пазіцыя палітыка, ну нават эміграцыйнага палітыка, это іншае. Палітык вот во все гэтыя дэталі, во все гэтыя дробязі ўдавацца не можа. Палітык фокусуецца на нейкім наборы ідэяў простых, ясных і таких, ведаеце, ну, как бы сказаць, светапоглядных. Вот ёсць пазіцыя, умоўна кажучы, офісу, гэта рэжым, это зло, которое павінна быць зрынутае, і зрынуць его трэба, ну, фактычна любой ценой, доступнай ценой. И вот галоўны инструмент – это санкции. Я думаю, что калі вот, як бы так сказать, за кубочком кавы вы сидели, а может и вы сидели, и, скажем, размаўляючы там и со Светланой, и с Франаком, скажем, и с Денисом, ну, они бы, як бы, потлумачили, что вот такая позиция, публичная позиция – это істотнае спрашчэнне. Што ёсць свае нюансы, яны таксама усведамляюць, што пэўныя і размовы павінны весці, што павінен быць нейкі баланс, яны это усведамляюць. Но палітычная рыторыка так не будуецца, што з аднаго боку, з другога боку, і ведаеце, все так складана в этой свеце. Так а што ты хочаш сказаць? Пытаецца просты чалавек. Что все складано, ну так это вот хай Дракахрус там рассказывая на Еврорадио, как все складано. А нормальный человек, нормальный политик, он повинен сказать просто ясно. И то же самое с другого боку. Маша и ведае, Мария, ведае, значит, что вот, а вот там обмежевание на визы, это не то, что санкции, а санкции это... У ее позиция такая. Вот зараз Европа цісне на Лукашенко и притиская Беларусь, народ, людей. И это кепска. И это повинно быть изменено, как кажа Колесникова. Это все санкции на Беларусь. И треба их как-то прибирать, как белорусскому народу было добро, и как палітвязні выходили за крату. Магчыма, я ізноў кажу, калі вы сядзеце з ёй за кубачкам кавы, то она вам таксама скажа, што я разумею, што это так, што это эдак. Вот. Але палітыкі так не гавораць. Палітыкі не гавораць пра дэталі. Пра дэталі. Палітыкі гавораць вялікімі ідэямі і давольна спрошчанымі. Это памятаете вершик Губермана, что идея, брошенная в массы, это девка, брошенная в полк. Вось. В этом сэнсе як бы складаную, так бы мовіць, складаную ідэю, калі вы ее в массы нават кинете, она спростится. И тому политики так никогда не робят. Политики вельми просто формулюют, чтобы люди это зразумели и як бы вот сформовать коалицию згодных. И тому, ну, як бы вот з пункту гледжання аналітика, я думаю, что Артём мае рацию. Але калі ён вот аналізуе палітычных жывёлаў, то яны себе паводзяць як палітычныя жывёлы. І быў бы, дарэчы, сам Артём палітыкам, вот стань он, і он бы таксама не гаварыў з аднаго боку, з другого боку, все складана. Все. Для палітыка не может быть все складана. Вот по вызначению не может быть. Это не его словы. Ну да, так, вот про коалицию добра. Калі яшчэ перайначыць троху загаловак, які даў да свайго артыкула Кнырович, Маша і непрымірымыя, тут фармуецца коаліцыя прымірымых, да? Вот. Але ўсё ж таки вот прогучала такая фраза, что не одну, в сэнсе Тихановскую, не другую Колесникову, ну, высокія палітыкі, как бы, ну, не то, что не чуюць, ну, але не прыслухоўваюцца, сыходзяць, вырашаюць нейкія, прымаюць рашэнні, сыходзячы са сваіх нацыянальных інтарэсаў, а не прыслухоўваючы да адной ці да другой, что сказали, ну і дзякуй Богу, что не чуюць, поэтому как бы будзе ісці свае кісці. Не чуюць сапраўды, як думаеце? Ну, складана сказать. Ведаете, я як бы за кубочком кавы не сижу там не ведаю, с Макроном, с Мерцем и іншими, вот, и нават с дипломатами не надто. Вот. Але як бы все ж таки, я думаю, что пэўныя месседжи доходят. Ну,
Святлана мае шмат пляцовак, на якіх яна можа фармуляваць сваю пазіцыю. Прычым это такія пляцоўкі, якія чутныя ў свеце. Марія ўжо все больш і больш як бы набывае нейкія пляцоўкі для таго, каб фармуляваць сваю палітыку. Наколькі я ведаю, ну, так сказаць, людзі распавядаюць, што ёсць у нее камунікацыя, скажем, напрыклад, з нямецкай палітычнай элітай. Ну, я думаю, што все ж таки, паколькі размова ідзе пра палітыку адносна нейкай краіны, то, ну, прынамсі, паслухаць, што гавораць прадстаўнікі апазіцыі, ну, апазіцыі, міграцыі этой краіны, ну, это карысна, бо понятно, что заходнія палітыкі не валодаюць такой ведай, як бы вот тонкасцяў жыцця в адпаведнай краіне. І таму, ну, можна паслухаць, потым меркаваннямі розных вот групаў, скажем, эміграцыі з этой краіны, розныя палітычныя сілы могуць как бы гуляць адзін з адным. То есть один можа казаць, ну, а вот, бачыце, вот нашу пазіцыю цалкам падтрымлівае, напрыклад, Ціхановская. А другой кажа, ну і што? Вашу Ціхановская. А у нас вот ёсць Марія Калеснікова, 5 гадоў адбухала, як бы мовіць, арганізатарка рэвалюцыі 20-го году. Таксама не апошні чалавек, таксама её меркаванне можа быць, таксама мае рацыю. Вот так аказалось, что вот и мы говорим тое самое. Это не тая ситуация, что, умовно, это уже как бы спрэчка европейцев, что то, что вы говорите, падтрымлівае вся беларуская оппозиция. Нет. Нет, паважаны, не вся. А вот іншая частка, вот говорить докладно тое, что я вам кажу. И тому, как бы, принамсі, вот в этих ролях, как бы, неких, как бы, консультантов політичных силаў европейских, ну, а чему нет? Я думаю, что цалкам могут они отыгрывать такие роли. Так что я думаю, что и причем я думаю, что покольки, ну, вот уже вымаліваўся выразны падзел, вот, то я думаю, что тут есть богатое поле для вот такого кшталту апеляцыяў. Зразумела. Дзякуй вялікі, спадар Юры. Я нагадаю, што з намі быў палітычны аглядальнік радыё Свабода Юры Дракахруст. Подписывайтесь на YouTube канал Пік Свабоды, дзе можна паглядзець інтэрв'ю, якія бярэ спадар Юры. Ну і, безумоўна, не забывайце пра YouTube канал Еўрарады. Подпіска, шэр, лайк. З вас, а з нас цікавыя размовы. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Да пабачэння.